Навес. Чем скончится эта атака. Зайца, удар. Ай-яй-яй. Перший Алексей Черных. Конопляник. Ось вырывается Данил Сандович. Але перший Виталий Загнатович. Зайца. Сергей. Штрафницы будет удар. Морозик. Ну что ж это такое? Удар Серого. Мимо. Хутка разгуляли Климпачи. Это стандарт. Зайцем Воленко. Знову вертається мяч до Іллі. Виходить зі штрафниці. Буде удар. Пас. Морозик. Удар. Як небезпечно було. В минулых гульнях ён не прымаў удзел. Але вось сёння даверыў Владимир Фоміч яму месца ў старту складзе. Ты як зараз востра і момант на самой Футболісты забівалі, а калі ўлічыць, як гэта ўмее рабіць Арсень Старыкаў, то ну і вось зараз непрыемна, таму што Арсень Старыкаў, здаецца, трапіў пад аднаго з футбалістаў Туркспора. Мне падалося спачатку, што Туркспор у атаке, прастрэл і ох, як магло быць востра зараз, але вырыхтаваліся, бо матч сапраўды цікавы. Морозик, удар Влада. Першым на месцы Алексей Черных. Вось не то і падача, не то ўсё ж такі стрэл моцны, але такі хітры, а вось тут ужо апасна, бо гэта выхад сам на сам. І Зыгмантович вступіў, здаецца, ўжо не толькі футбольна, але і ў замест яго і гуляе Алексей Баранаў. Перадача. Лынько прымае мяч. Размашным стылі. Стаі. Моцны момант. Ёсць гол. 1-0. Ростислав Серый. Владислав Морозик. Але пакуль што не атрымліваецца. Ну што, вось і перахоп. Памылка Туркспора, і ёсць варыянт у Сергея Лынько, які проста не ўбачыў, здаецца, таго, каб ёсць Морозик, ёсць яшчэ двое футбалістаў. Серый прымае мяч, можна біць, удар. Куды? Кудысь далёка. Куды? Пазней таксама скажу у эфіры. Вось тут моцна праходзіць Морозик, ён ужо ў штрафной. Морозик амаль выйшаў сам на сам, але гуляе брамнік Алексей Черных. Яшчэ пашла падача. Серый. Які момант? А толчок, ці быў толчок? Вось мне падалося, што ўсё ж такі быў. Лынько працягвае на Зайцева. Зайцев разганяецца па флангу. І ёсць падача. Хадневіч, удар! Гол! Першае касанне Хадневіча. Першае крананне ў матчы, ўжо ёсць 2-0. Удзельнічаў шмат дзе, ну што, а вось зноў як магло быць востра, але не дабяжаў зараз Ростислав Серый. Тушин у цэнтр, там пяткай спрабаваў прыгожа згуляць футбаліста, але яго падкароліў выдатна проста Януш Ладуцька, і разганяецца атака. І тут ёсць Коске. І удар. Ой-ой-ой, які момант, Алексей Хадневич, ну вы зараз мацней, чым было патрэбна. Таксама іншых гульцоў, тое, што ён становіцца адным з лепшых бамбардзіраў каманды, гэта выклікае некаторыя пытанні. З іншага боку, ўсё ж такі яго бралі і для таго, каб даць результат. Пэўны моцны стрэл, але мяч не трапляе зараз у варота. Першая асэнсаваная, здаецца, атака Туркспора у гэтым тайме. Коске. І убягае зараз Сергей Лынько. Сергей Лынько набірае хуткасць, убегае, амаль выходзіць 1 на 1, можна біць, удар! Сергей Лынько! І он свайго дабіваецца, ён забівае свой мяч. Здаецца, першы мяч у гэтым сезоне для Сергея Лынько. Толькі ў трэцім матчы. Спора, Конопляник. Хадневич. Перадача на Ростислава Серага. Серый, які фінт выконваў, але шмат хто казаў, што ён будзе гуляць значна вышэй ўжо праз год. Апасна! Мукудзі. Амаль не рашэнне, чым проста перадача ў штрафную, бо там все перакрыта. Лынько, мягкая падача і... Па-за гульнёй, на жаль, знаходзіўся Коске. Сёння ў яго такі выхадны. Я самастраілась не палічу, а колькі ўсё ж такі замен ужо ў нашай каманды адбылося. Здаецца, што адна яшчэ павінна была застацца. Момант, яшчэ чацвёрты. Алексей Хадневич! Алексей Хадневич, бліжэйшы вугал. Мяча Коска на Миката. Навес. Там ужо Матернік, шацернік, які запаў сезона, накалаціў, здаецца, 14 мячоў. У сезоне 23, а вось зараз Іваненко з мячом, перадача. Район 11 метров. Хадневич выходить, можно бить. Хадневич уже нельзя бить, опасно. Казюренко, моцно, я ўзрэзаў біў.
Номер 20 Денис Пташук. Зараз І вось побачимо. перадача якая. Я ўзрэзаў, выхад сам насам, можна дабіваць. Пролеска! Пролеска! Не, няма голу. Баранов. Колькі у нас дакладна хвілін Иваненко. павінна было Навес у застацца. штрафную. Хадневич. Офсайд. Нажали офсайд. Больш цікава. Хто ведае, мабыць, і камбэк ад Туркспора будзе, але Алексей Хадневич выходзіць сам насам, можна біць. Хадневич! На жаль, няма. Знешні біў, міма. Коски. Ці будзе удар. Тягне мяч Коски на Зайцева направо. Ну што, забіваць трэба. Ну-ка! Хто? Баранаў! Прастрэл! Можна забіваць! І Удар! удар! Ёсць 5-3! І ёсць 5-0! Яны зрабілі гэта на апошніх секундах, здаецца. Прайграў Спартаку, вельмі цікаваму суперніку гэтым сезоне з лікам 5. І што, ці будзе гол? Не, не.